Что там у нас нового? Э? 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 Вітаю, мяне Клюжы Джексон і так, я зрабіў пераклад Wallpaper Engine на беларускую мову і цяпер яна афіцыйна дададзена ў праграму. Вы можете ёй вольна карыстацца. У гонар гэтай падзеі я вырашыў зрабіць розыгрыш на Wallpaper Engine у Steam. Па-першае, памятайце, чым больш удзельнікаў, тым больш пераможцаў, якія атрымаюць падарункі. Ад аднаго удзельніка 1 Wallpaper Engine, ад 5 удзельнікаў 3 Wallpaper Engine, от 10 удзельнікаў 5 Wallpaper Engine, от 20 удзельнікаў 7 Wallpaper Engine і от 40 удзельнікаў 10 Wallpaper Engine. Умовы удзелу вельмі простыя. Вам неабходна толькі пакінуць каментар пад гэтым відэа з хэштэгам «Вітаем у Wallpaper Engine». Ён будзе ў апісанні гэтага відэа, таму вы можете яго скапіяваць і ўставіць у свой каментар. Гэтак жа абавязкова у каментары укажыце спасылку на свой Steam профіль. Гэта неабходна для таго, каб я мог дадаць вас у сябры і даслаць вам падарунак. І ўсё, так, толькі каментар, ніякіх падпісак, абагульванняў ці складаных дзеянняў, усё проста. Але вы можете у любым выпадку зрабіць гэта, таму што гэта дапаможа каналу. Вынікі будуць абвешчаны ў наступным выпадковым відэа не раней, чым праз месяц. Але ж пераможцам я напішу праз месяц, нават калі відэа выйдзе пазней. Гэтак жа, на усялякі выпадак, звярніце ўвагу. Я ніколі не буду прасіць грошай за падарунак. Не верце аккаунтам, якія сцвярджаюць, што вам неабходна заплаціць за яго. Усё, што вам трэба, гэта прыняць сяброўства ў Steam і забраць падарунак. Таксама, калі вам цікава, я магу зрабіць асобнае відэа пра тое, як ствараць шпалеры, дзякуючы Wallpaper Engine. Я не суперфайны аўтар, але я падзялюся ўсім, што я сам ведаю, каб вы маглі зрабіць уласныя шпалеры і трошкі хутчэй паразумець, што і як працуе. Ну а я ўсім удзячны за падтрымку і хай усім шанцую ў гэтым розыгрышу.